Вітанки, вітанки. Вітанки, вітанки. Вітанки, вітанки. Так. Бляха, я не варушуся ў тыктоку. То бок учора я не варушыўся. Халера. Опа, все, варушуся. Файна. И подрубаем гейм кепчер. Так. Все, здаецца нормалёва. Так, чатик працуе, бачу. Давайте по красе открывать. Усялякая. Твич, як твои справы, Твич? Ты працуешь, Твич? Твич, ты живы? Матка боская, нейкія новыя налады. Трэба будзе пачытаць пасля стрыму. Твич, вітанкі, Твич. Окей, потым я пагляджу на ваши новыя тулсы. Гібершка джазе стрыміць. Пинк. Ага, чатик ёсць, чатик функцыянуе як трэ. Окей, у такім выпадку лезем сюдэма. Дзе мы учора скончылі? Вось у чым пытанне. Quick save 22:16. Ну, здаецца, гэта яно. Давайте паспрабуем запусціць. У меня сёння аздабленне ого якое. Не огурки, вода минеральная не газованная и лапша. Так, вось мы отсюда вышли. Туды мы можем пойти. И там у нас есть так само чым заняться. Але нам трэба залезть у налады и вырубить метки. Мы их учора подрубили, тому что трошки заблукали. Але все, мы уже больше не блукаем. Можно повернуться. Это у нас куды? Life support. Туды мы, вядома, злазим, але спачатку нам трэба сюды. Справа ў тым, што ў мяне з'явілася ідэя. Мы з вами вытрацілі да халеры усялякіх ресурсаў на турелькі. І гэтыя турелькі трэба нам павярнуць. Мы іх зараз скінем усе ў одну купу і перапрацуем. Quentin, he was smuggling evidence off the station about the volunteers, the victims here. Guess he didn't trust me with what he discovered in psychotronics. I wish he had. I thought he was a friend. But thank you for finding out the truth. Reminds me to be more careful, more aware. Нам тут по красе распавядаюць наши усялякія цёмныя справы. Мы тут займаліся ў асноўным цёмнымі справамі, мы былі дрэннымі вучонымі. Так, што яшчэ ў гэтую купу можна кінуць? Халера, у мяне зноўку адкрыты гэты самы кірылічная раскладка. Там мы ўжо былі, карацей, зараз мы гэтае ўсё перапрацуем. Турелькі нам ужо дапамаглі, нам яны ўжо не трэба. Але спачатку захаваемся. На усялякі выпадак. Просто мы на іх вытрацілі да халеры ресурсаў. І зараз гэткім чынам мы ресурсы трошки павернем.
Так. Во, няблага. Ты сюды не падходзь, таму што я сюды зараз яшчэ гранату кіну. Вітанкі, Вячаславік. О, колькі усяляка. Шмат металу здабылі. Дуже добра. І заодно пачысцілі. Паглядзіце, як цяпер тут чыстенька. Адзінае, што крывя засталася, і вось гэты ліхтарык. Кайфово. Зараз можна зазірнуць да станка, паглядзець, колькі ў нас усялякага. А што гэта там зяе? А што гэта? Error? Алло. В сэнсе error. Алло? А калі ў нас зламаўся? Нейкім чынам у нас зламаўся фабрыкатар. Мне гэта не падабаецца, калі шчыра. Зараз паглядзім, колькі ў нас набойчыкаў пасля апошняй бойкі засталося. Ну, насамрэч набойчыкаў да халеры. Ну, мы там проста далі рады з дапамогай турэлек. Адпаведна, нічога амаль што не вытрацілі. Але тое, што зламаны ў нас фабрыкатар, гэта непрыемненька. Што ты тут крадзешся? Усё карацей. Тут мы больш-менш зладзілі прыгожае. Можна ісці далей. Мы прарываліся насамрэч вось сюды. Фішка ў тым, што наш брацельнік тут усё заблакаваў, а гэта ў нас ёсць праход такі мануальны. Калі мы ў космасе лёталі, мы бачылі, што усе тыя станцыі, да якіх мы звычайна маглі далучыцца, ну, у сэнсе уляцець, яны ўсе былі зачыненыя. Таму мы вымушаныя ісці. Опа. Micah, not sure you got your transcribe. Morgan's making his way to you now. Warning you and anyone else, so you don't shoot him accidentally. Or on purpose. Morgan? What was this? Morgan? Mikhaila, I didn't think to check your transcribe. Not sure how you got here. I thought you left because... Never mind. Airlocks and lifts are locked up. Like my lungs. Paraplexis. I'm even seeing the spots now. You were right. Even if I could get my booster shots from my office. But I think I can get us out. By cycling the main reactor to bypass the lockdown. I know it sounds crazy, but I can walk you through it. I do it myself, but... We'll just get here, alright? Прышпільны момант. З намі звязалася Михаіла. То бок раней, калі мы сустрэлі гэтае імя, мы падумалі, што гэта Михайла, то бок нейкі украінскі хлопец. Але выявілася, што гэта не Михайла, што гэта Михаіла. І гэта жанчына. Прышпіл. Так, трэба зжэрці Mana Potion. Вітанкі. Ну, гульня, дзе яна скончыцца? Мы яшчэ не ведаю, дзесьці на сярэдзіне, мабыць. Ты памрэш ці не? А ты памрэш ці не? А колькі вас тут? Так, штось я не даў рады. Дзякую за штосьці зялёнае. Трэба не нашым пісталецікам піўкаць. Трэба дробовик нормалёвы достать.
Добра, зарадка будзе. Дарэчы, зарадка у мяне будзе ох, якая лютая заўтра. Таму што ў мяне з самага ранку пачнуцца прыгоды. Штосьці я сабе больш пашкоджыў, чым яму. Ну, але адбіліся. Куды я наступіў? Я ў шосці уступіў і ў выніку папсаваў сабе і здароўе, і бронекамізэльку, і ўвогуле мне боляча дастаткова. Карацей, шаноўныя, мы з вами прыйшлі ў участку, відавочна, якую будавала і якой і зараз трошки кіруе савецкая частка. Гэтую Міхаілу мы хутчэй за ўсё ўратуем, але, магчыма, потым і не ўратуем. Давайте все сжарим. Так. Сжарим манапоушен и сжарим... трошки адрамантуем нашу камізельку. Нормалёва. Яшчэ у нас можна... ну, яшчэ можна, вядома, адрамантаваць дробовик и полепшить. Нет, тут у нас все уже полепшено. Ось тут не все полепшено. Техлаб. Короче, у нас тут было два неприемных мимика, але мы их грохнули. Теперь хутчэй за ўсё можна будзе лутацца спокойно. Тут у нас зламаная электрычнасць. Вітанкі, вяшар. Справы пакрысе. Вось швэндаемся. Так, тут зачынена, дарэчы. Ну сюды мы зараз пролезем трошки іншым чынам. Мы прыйшлі ну, то бок мы знаходзімся ў велічэзнай касмічнай станцыі, пабудаванай усіма, так бы мовіць, краінамі сусвету. Усе скінуліся і пабудавалі станцыю. І вось зараз мы прыйшлі ў савецкую частку. Надпісы тут усё яшчэ па-ангельскаму, але стыль можна пазнаць. Усё такое бруднае, непрыемнае, адчуваецца як бетон. Вітанкі, Эль Паўлік. Так, давайте паспрабуем туды пролезці. Ёсць там у што ператварыцца. Трэба знайсці штосьці невялічкае, вось, напрыклад, цябе. Ты ж сюды пролезеш? Здаецца, пролезе. Так. Пролазь. Пролазь, тебе кажу. Я тебя... Холера. Не пролазить. Трэба знайсці што-нибудь невелічкае. Колькі трэба рамонту, каб адрамантаваць гэтую халеру, дарэчы? Два. Рэтрыт. Двух у нас няма. У нас ёсць адзін. Зараз паглядзім, можа прамацуем і будзе два. Рамонт. Інжынер, рамонт. Во. Ну, шчыра кажучы, не ўпэўнены, што варта вытрачаць на гэта
можна просто прабегчы. Ага. І электрычнасць сюды не заходзіць. Файна. Разваліць і пабудаваць новую, ну, гэта відавочна. Так, давайте далей глядзець. Шо? Халера! На нас зноўку напаў кашмар. Усіх віншую, хаваемся у бульбу. Так. Толькі мы падумалі аб тым, каб прамацавацца, аб тым, каб вытраціць ось гэтыя нейрамоды, і адразу прыпёрся кашмар. Але, здаецца, ён не можа карыстацца ліфтам. Тады добра. Тады файненька. Тады давайте шукаць што-небудзь невялічкае, у што можна ператварыцца. Ці ёсць у гэтых савецкапітэкаў філіжанкі якія? О, алло. This might sound strange coming from me, but I admire what you did. You didn't have to help Chief Elazar and her people in the cargo bay, especially considering, well, considering you intend to destroy the station. You gave them some hope, even if it's brief. Там я бачу вогненнага жэўжыка. Не ўмее ліфтам карыстацца, і добра, што не ўмее. Таму што, ведаеце, ну яго ў сраку. Дзякую за набойчыкі. Карацей, возьмем вось гэтую дылду, не ведаю, што гэта, і зараз залезем туды. Пролезем у будку. Так, кашмару тут усё яшчэ няма, ён дзесьці ўнізе соўкаецца. Хова. Ну, вось гэта дастаткова невялікая. Хова! Пролезли. Все, давайте глядзець, што у нас тут. Штосьці, некая нататка, эквіпмент. О, эквіпмент, гэта я люблю. Я люблю, калі ўзгадваецца эквіпмент. О, а що гэта было? Що за чарцёж я падабраў? Дарэчы, мы паспяхова збеглі ад кашмару. Чуем гераічную музыку. Файненька. Ну, здаецца, ўсё палутана, больш нічога няма. А ніякай кнопкі націснуць нельга? Вітанкі, Лепус. Заўжды рады я цябе бачыць. Сёння на стрым да цябе не завітаў, не паспеў. Але тым не менш. Хоба! Аба! Так. Цяпер зноўку сюдэма. У нас там вогненны жэўжык. І, дарэчы, мы цалкам адсканавалі вогненных жэўжыкаў. Прыемна, прыемна. Так, карыснае што-небудзь тут ё? Чысці абутак. І вентыляцыя.
Вы чуеце гэты эмбіент? Чуеце, як нагнятаюць нам? Каб трошки сыкатна было. Так, ліхтарик погасим. І возьмем нашу кінетичну зброю. Тому що, нагадаю, тут у нас совкається вогняний скотиняка. Треба заховатися. А, я захрас! Не чапай мене. Калі пачынаць карыстацца драбавіком па стэлсу, а ніякі фантом не вытрымае. З драбавіком можна стэлсіць, каб вы ведалі. Так, што тут у нас? У нас тут штосьці палае. Так, чуем яшчэ аднаго. Даволі побач. Ого! А я гэта не заўважаў. Вы зразумелі, што зараз адбылося? Вы заўважылі, што зараз адбылося? Зараз мы заб'ем жэўжыка, і я вам патлумачу. Рит-рит. Хе-хе-хе. А! Шпаркі скотыняка. А дзе ён? Ён кудысьці пабег, але я не зразумеў куды. Вітанкі! Вітанкі Лелшкек. Всі вітанкі. Вітанкі рейдерам. А мы тут мімікаў лупашым. Хух, залупашылі, дарэчы. Іх тут было 20, ці мне падалося. Вітанкі. Вітанкі в рыск. Здаецца, іх было 2. Але я, шчыра кажучы, не ўпэўнены, таму што сур'ёзныя такія высокаўзроўневыя мімікі могуць раздваиваться, павялічваючы нам колькасць праблем удвая. Так, а дык вось, што тычыцца таго, што зараз тут адбылося. Давайте паспрабуем. Вось я зараз выключу ліхтарык, возьму пісталет. Вось тутака будзе добрая пляцоўка, каб паспрабаваць. Вось я кінетычным ударам раблю бжых. О, працуе! Працуе, шаноўныя! Кінетычны удар у нас выклікае... Ну, кінетычная энергія у нас выклікае фактычна рух паветра. І дакладна гэтак жа самым чынам, як у жыцці, у сапраўдным, ну, то бок, у нас гэта практыкуецца на нефтяных вышках. Полымя гасяць з дапамогай выбухаў. Гэткім жа самым чынам мы з дапамогай кінетычнага удару можам гасіць полымя. Вось настолькі фізічна прапрацаваная гэтая гульня. Піпец, як падабаецца.
Але, вядома, прасцей будзе скарыстацца пенагарматай. Папісаць. Вось толькі гэтага функцыяналу не хапае насамрэч, каб гульня была супер рэалістычнай. Ля, яшчэ кагосьці чую. Ага, у нас тут аператары ёсць. Няхай лётае сабе. І мы добра так вытрацілі, дарэчы, набойчыкаў на драбаш. Трэба дакладна нам знайсці варштат, станочак, каб нарабіць новых набойчыкаў. Так, што ў нас тут така? О, я бачу, штосьці там ляжыць. Адпаведна, сюды трэба ўлезці. Баба. Ля, не патрапіў. Тут усё дыміцца. Усё палае. Але можна адрамантаваць і пралезці. У гэтай гульні трэба лезці літаральна ва ўсе шчыліны, таму што паўсюль можна знайсці штосьці карыснае. Літаральна паўсюль. Вось, напрыклад, мы з вамі заігнорылі другі паверх, і гэта дарма, таму што я магу упэўнена 100% казаць, што тут ёсць штосьці карыснае. Вось, напрыклад, ёсць у нас Air Filter Control Room. Куды можна зайсці? І што у нас тут? Ой, штосьці гучыць непрыемна. Што у нас тут? Што? А! Халера! У нас тут полтергейст. У нас тут полтергейст. Осторожно. Фух. Полтергейста паспяхова забіту. Чипсики. Полтергейсты не той, каб моцныя ворагі, але гэткія прышпільныя. Аж не магу. Так, тут у нас трэба картка, якой у нас зараз няма. Але у нас ёсць... Што там напісана? Трэці вентылятар не працуе. Спачатку трэба пачысціць. Ага. Окей. Бла-бла-бла. А ніякіх кодаў. Окей, значыцца, нам трэба пачысціць трэці вентылятар. Що там, чим там забіта? Давайте поглядим. Я спадзяюся, нам адкрыцца вось гэтая дзвер, і там будзе аўтарызаваны персанал толькі. Спадзяюся, там у нас будуць станкі, таму што нам трэба станкі. Але зараз давайте пойдзем паглядзім на вентылятары. Так. Дзе ў нас чымсьці забруджаны вентылятар? Вось ён. Гэта ён зламаны? А, ці гэта проста штосьці ляжыць на ім. Давайте захаваемся і паспрабуем нават туды не лезці. У нас ёсць вось гэткая здольнасць. Оба! Всё, пачысцілі. Тэлекінезам пачысцілі вентылятар. Можна запускаць тыя всякие процедуры. Atmospheric decontamination procedure initiated. Oxygen flush commencing in 5, 4, 3, 2, 1. Hazardous atmosphere conditions.
Ага. У нас резко зник литерально весь кислород. А я и не супраць, а я у скафандры. Галоўнае, каб зараз нас хтосьці не знайшоў, таму што калі нас паб'юць, то скафандр пачне кісларод прапускаць. І яго будзе абмежаваная колькасць. Ну, у гэтых насамрэч працуюць скафандры. Гэта же ўжо каму трошки пазней заб'ем. Абавязкова. Давай. Я пакуль лапшы наверну. Спадзяюся, вы, шаноўныя гледачы, таксама са смаколікамі на стрыме. Decontamination completed successfully. Stand by for oxygenation. Так, штосьці у нас атрымалася. Levels low. Я наверну, у мяне сёння агуркі, не газованая мінералка і лапша. Лапша шляхетная, то бок з гэтым, з мясом, з гароднінай, са смятанкай, все як трэба. Божух, на що у вас тут робіцца? Тут у нас замкнёна да халеры моцна. 4-го ўзроўню замок мы адкрыць не зможам зараз. Але, магчыма, у нас ёсць нейкія іншыя праходы. Ну, то бок яны 100% ёсць. Але іх спачатку трэба знайсці. Вось гэта выглядае як шлях, які кудысьці вядзе. Давайте паспрабуем. Хто там на мяне намагаецца кінуцца? О, а! Бляха. Сослізнуў. Хто там размаўляе? Хто там шукае прыгоду на сваю сраку? Давайте пойдзем у... Халера! А чаму яны гэткія слізкія? Так, гэта у нас куды шлях? Гэткім чынам мы прыйшлі. Ось тут у нас трубы. Слізгаю. Не. Тут нас не пушчае. Гэтыя трубы, мабыць, чымсьці гэтым самым інеем абмазаныя. Але глядзіце, куды мы можам пралезці. Мы можам пралезці сюды. А шо у нас тут таке? А дзень добрый. А, ну так мы тут былі. Мы тут вагонь спынялі. Так, нас тут было. О, нябожчык. А шо у вас тут здарылася? А чаму ты памёр? Алан. Так. Дыагнастуем вентылятары. Все вентылятары ок. Вось мы іх для чагосьці спынілі. А для чаго мы іх спынілі? Ну, то бок цяпер, хутчэй за ўсё, туды можна саскочыць. Давайте паспрабуем. Хоба. А, то бок, калі б у нас не было гэтага самага, як яго божухна,
телекінезу. Вось гэткім чынам мы б адсюль прыбралі тую жалезку. Але ж мне пашчасціла, я паспеў адтуль вылезці перад тым, як яны падрубіліся. Мне здавалася, яны не падключацца, пакуль я не скажу, а яны вырашылі самастойна падрубіцца. Так, що ми тут робимо? Обджексівси. Конкретно тутака нам треба... Это Power Plant, это не тое. Дзе там нам трэба выратаваць Михаілу. Я нагадаю, што мы тут пэўны час знаходзілі запісы аб нейкім Михайле, а потым выявілася, што гэта не Михайла, а Михаіла. То бок гэта пані. І менавіта яе мы зараз будзем ратаваць. Дарэчы, можете заўважыць, што мы знайшлі усе мапы тых самых скарбаў. Цяпер нам трэба знайсці гэтае месцы, але гэта ў нас будзе асобны стрым. Так, траўма-цэнтр. Бла-бла-бла. Во, не оно. Так а дзе Михаіла? Дзіўная халера. У гэткім выпадку давайте ісці просто туды, куды можам ісці. Таму што тут у нас насамрэч новая лакацыя і месца просто да халеры. Ты адкуль узяўся, скатыняка? Яшчэ жывучы гэткі. Так. Это мы сюды не заглядывали аніводнага разу увесь гэты час. Столькі разоў прабеглі зверху, а сюды не зайшлі. Тыповая ситуация, насамрэч. Просто таму, што ў гэтай гульні піпец колькі месца. Так, окей, давайте зазірнем. А, тут нас дэзінфікуюць. Мы яшчэ не заглядалі, напрыклад, вышэй сюды. Давайте узброимся. Турелька. Турелька живая? Не, зламаная. Файна. Я нагадаю, што мы ператварыліся ў іншапланецяніна, у выніку чаго турелькі нас успрымаюць як ворага. Так. Медицинский отсек. Що у нас? Тут цікавага, смачненькага. О, нейрамод знайшлі. Прыемна. І калі нас неяк моцна пашкодзіць, мы прыбяжым сюды. Праз тое, што я гуляю з сурвайвал модам, тут мяне лёгка могуць траўмаваць, там зламаць нагу, кантузіць. І гэткія халеры у нас не рамантуюцца з дапамогай аптэчкі. Трэба будзе скарыстацца ці спецыяльнымі лекамі, ці дапамогай аператара. Дзень добры. Арий.
А чаму вы тут усе гэткія мёртвыя? А што у вас тут здарылася? Мімікаў няма? Здаецца, няма. Трошки памарадзёрым. О, а гэта ў нас што? О, 2, 4, 9, 4. Security booth safe code. Код от сейфа. Берем. И пистолет. Так, это не сейф. Аугусто Вера. А, ну сюды мы таксама, дарэчы, зможам пролезці нашим фірмовым спосабам. Эть! Оба! Хе-хе-хе-хе-хе. Я супер мимик. Отруціліся нясвежым кефірам? Маглі. Гэта тыповае здарэнне ў сталоўцы. Што ў нас тут такая? Мапа. Мы знайшлі мапу. Файна. І мы бачым, што месца тут яшчэ да халеры проста. Не шмат, а да халеры. Матка боска. І яшчэ ось тут, конечно. Колькі у нас тут выжыла? Бернад Гриффин. О, вітанкі ніндзі. Ніндзі вярнулася. І Вінсент Шубель. Дарэчы, мы толькі што глядзелі ў нашыя нататкі, у нашыя абджектіўсы, і нам трэба было знайсці вось гэтага Вінсента Шубеля. Не ведаю навошта, але давайте зазірнем яшчэ раз. От як? Да пакрысе. Это белами. А, все дособрала. Кайфы. Я ж толькі што бачу гэтага Вінсента. Божухна, яно яшчэ і зяе. Капец. Нельзя працягвае забаўляцца. А, во, Вінсент Шрубель. Глядзіце, што яна зрабіла. Гэта вось гэтая халера, якая ставіцца між кніжкамі на палічцы. Як заяц? Бук-нук. Бук-нук? Божухна. З назвай яны, вядома, не гэта самае. Бліжэй. Калі будзем маляваць, калі ў мяне будзе вось гэтая вебка велічэзнага памеру, я яшчэ раз пакажу. Тады будзе лепш. Так, що у нас тут таке ёсць? Чиф Лазар. Знікнуўшы інжынер. Мы атрымалі яшчэ нейкі пабочны квест, дарэчы. Так, калі што нагадаеш, я магу забыцца, вядома. Ох, божухна, мы нават гарэлку знайшлі. Вядома, што будзе ў іх у шафах ляжаць. Вядома, гарэлка. А тут така у нас што? 2, 4, 9, 4. Нейромодик. Шпыньк. Так, тут все аблутана, сюды прайсці нельга. А, вось гэта галоўны ліфт, які мы ўсё яшчэ не разблакавалі. Я нагадаю, што ў нас здарыўся фейл. Мы забыліся пра тое, што галоўны ліфт можна разблакаваць і не разблакавалі яго. Таму у нас усё яшчэ няма магчымасці
карыстацца галоўным ліфтом, халера. О, вітанкі. О, глядзіце, тут у нас штосьці квеставае ёсць. Тобіас Фрост. Што гэта мы знайшлі? I can hear the Weaver through the walls. Son of a bitch is gloating, I know it. How are you holding up? I dropped a couple of nightlights to lure the phantoms away. Put sticky notes on every goddamn thing I'm sure isn't a mimic. You? Oh, Good. Safe inside the armory. Squashed a mimic that slipped in, but that's it. I got everything sealed tight. What's our plan? Wait for rescue? You know, if we make it, Alex is just going to pull our mods. You want to remember this? But I think we could get out through the guts. Work our way up to the Arboretum. okay. Say the word. глядзіце, як хтосьці не надта паспяхова змагаўся з мімікамі. Камусьці запенілі галаву. Нататка. Схованка в холе каля этих вартавальных чаўноў. Яшчэ нейкія схованкі. А я нагадаю, што гэтая гульня піпец які сталкер. У тым сенсе, што тут столькі ўсяго схована. Это просто піпец. Так, здаецца, у гэтым калідорчыку мы ўсё залуталі. Там у нас медыцына. Окей. Давайте спускацца вось у тыя ліфты, у якія мы не змаглі спусціцца, таму што нас там сустрэў кашмар. Спроба нумар 2. Захоўваемся на ўсялякі выпадак. Паляцелі. У нас роўна 30 набойчыкаў на дробавік. Гэта не шмат. Гэта катэгарычна недастаткова. А вось і варштат. Турелька зламаная, здаецца. Так, спокойно, спокойно, спокойно. И там у нас оператор. Давайте мы гэтага оператора трошки подстрелим. Да калі ты ўжо здохнеш, да пабачэння. І ўсё, агулам тут здаецца спакойна. О, нарэшце. Што нам трэба? Нам трэба набойчыкі ў драбаш. Таксама, дарэчы, мы можам зрабіць 3 гэтых самых нейрамоды. Ці у нас нейрамоды? Нейрамод. Вещь. Зараз будем прамацоўвацца. Все, гэта скончылася. Набойчыкаў у драбаш цяпер 50. Фабрикатор. Я ведаю, што гэта фабрикатор. Давайте зробім яшчэ одну, і гэта будзе больш, чым дастаткова. Фабрикатор мы знайшлі. Давайте паглядзім на мапе, дзе ў нас перапрацоўшчык. Таму што перапрацоўшчык, вось сюды нам трэба. Таму што новая лакацыя, мы відавочна шмат чаго налутаем, і гэта ўсё трэба будзе перапрацаваць. Так, тут у нас што?
3-го ўзроўню Supply Closet. О, Supply Closet. Ну, хутчэй за ўсё мы знойдзем зараз код. Таму я не буду вытрачаць нейрамоды на тое, каб палепшыць свой хакінг. У нас хакінг 2-го ўзроўню. Гэта хапае на базавыя рэчы. А для чагосьці больш сур'ёзнага заўжды ёсць дадатковыя шляхі. Так, асцярожна ідзем. Аглядаемся. Дзень добрый. Вось у гэтым пакойчыку нас чакае халера. Нас там чакае вораг. Кто там? Тэхнапад, божухна. Нас чакае паўбос. Але гэты пакойчык нам 100% трэба, таму што там у нас станок для перапрацоўкі смецця. Окей. Захоўваемся. Бярэм супраць роботаў, мы што выкарыстоўваем? Правільна, электрычнасць. І спрабуем падысці. А, у нас тут дзвер вырубленая. Яе можна сілою падняць, але для гэтага трэба 3-й ўзровень сілы. У нас пакуль што няма. Лепш мы знойдзем, дзе ў нас падрубаецца электрычнасць і запітаем. Хутчэй за ўсё вось там. Есть кто живые? А шо гэта за... Вау! Ні халеры сабе. У нас ёсць дзверы мімікі. То бок літаральна гэта афіцыйна пракляты дэвайс. То бок гэтыя дзверы у нас тыфонаўскія. Мне цяпер цікава, што будзе, калі мы націснем. Мы яе прасканавалі. Цяпер трэба паспрабаваць. Захоўваемся і такія... Алло? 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 Чаму не націскаецца? Не націскаецца. А, ці трэба адсюль выгнаць гэтай тыфонаўскую халеру, і тады яна адчыніцца. Тыфонаўскую халеру у нас можна выгнаць з дапамогай, ну, першую чаргу зброі, але яшчэ мы можам выкарыстоўваць нульвейр дэвайсы. Ну, ці нульвейв. Не спрацавала. На нас спрацавала, а на дзвер не спрацавала. Окей. А калі мы гэта не падпальваць не будзем, проста бахнем кінетычным ударам. Ну, насамрэч, яно не падсвечваецца чырвоным, то бок яно не ўспрымаецца як вораг. Але цікава. Упершыню мы з вами сустрэлі менавіта праклятае асяроддзе, фактычна. Хто там размаўляе? Не трэба тут размаўляць. Это адтуль нас заўважылі? Глядзіце, там ёсць куды залезці, і там нас хтосьці заўважае. Окей, зараз палезем туды. Стэлсу ўжо не атрымалася.
О! Ты що тут лётаеш? А, глядзіце, гэта навуковы закарабчаны. Ну ты памрэш ці не ўжо? Алло. Да пабачэння. Так. А! Гіть. І вось мы кудысьці прыйшлі, глядзіце. Што гэта за сходы такія? Што там можа быць? А, ну, дарэчы, яшчэ не зусім прыйшлі. Хутчэй за ўсё, зараз трэба будзе яшчэ. Вось гэтак вось прайсціся. Захоўваемся. Оп. Оп. Оп, заскочылі. Ага, вентиляция. Файна. Люблю вентиляции. Насамрэч, тутака у гэтай гульні вентиляция не бяспечная. У тым сэнсе, што звычайна ў гульнях вентиляция гэта аўтаматычная бяспека ад усяго. Але тутака ў вентиляцыі могуць сустрэцца мімікі. То бок гэта не тое месца, дзе абсалютна аніякай небяспекі няма. Во, і ў чужым таксама была вентиляцыя прышпільная. Я памятаю. Там спачатку рабілі выгляд, быццам вентиляцыя бяспечная, а потым табе кідалі на галаву чужога літаральна унутры вентиляцыі. І пачыналася мяса. Так, вось мы прыйшлі, і вось там у нас лётае тэхнапад. Зараз будзем спрабаваць стэлсіць. Захоўваемся, перазараджаемся. Электрычнасць узялі, давайте палікуемся. Ля, колькі у нас смецця. Гэта што мы падабралі? Псіхаактыўны інжэктар. Эксперыментальны дэвайс, які інжэкціць псіхаактыўныя часціны у каналізацыю, у ваду. То бок хтосьці тут атруціў ваду? Ці што, ці як, ці што гэта значыць? Алло. Што тут у вас робіцца, чалавекі? Так. Падрамантуемся. Дарэчы, у нас 12 нейрамодаў. Трэба прарамацавацца. Дарэчы, прапрамацавацца. Мы зараз ідзем біцца з электрычным паскудам. Давайте электрычнасць і прамацуем. То бок вось мы прамацаваліся і цяпер атрымліваем менш пашкоджанняў ад электрычнасці. І яшчэ прамацоўваем вось гэта. І цяпер мы пашкоджанне ад электрычнасці ператвараем на ману, на псі-энергію. То бок мы мало таго, што не будзем моцна пашкоджвацца ад яго, так яшчэ і будзем падзараджацца. Захоўваемся. Так, трэба скарыстацца тым, што мы высока. Такія. Яшчэ раз захаваемся, вядома. Ля, штосьці боляча, ідзі ў сраку, ты што тут лётае, дробязь? Не перашкаджай. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй, трошки боляча. Дзе ў нас аптэчкі? Штосьці столькі смецця ў інвентары, што не арыентуюся. Аптэчак, дарэчы, у нас 30 штук. Не ведаю, які трэба, каб быў вораг, каб нас неяк пашкодзіла нешта. Все. Была пачвара і знікла.
Дарэчы, вітанкі. А што гэта за гук? Чуеце гэты гук? Вось дзесьці тутака. Электрычнасць драмантаваць. Карацей, давайте ўсё ж такі бахнем сабе вось інжынернасць другога ўзроўню, таму што яна неяк часта патрэбная. Не ведаю, навошта мы гэта і зрабілі, але няхай будзе. Уселякія электрычныя шчыткі, міма которых трэба праходзіць асцярожна, яны менавіта другім узроўнем у нас рамантуюцца. Дарэчы, нам трэба бронекамізэльку парамантаваць. Опа! А хто там у нас такі? За вось гэтай дзверу у нас хтосьці эпохі дыска. Паглядзіце, як ён мігаціць. Возьмем кінетычныя. Увайсці сюды, вядома, нельга, таму што няма электрычнасці. Што за гукі такія? Але электрычнасць мы зараз дамо. У першую чаргу, каб запрацаваў станок, за якім мы сюды прыйшлі. А яшчэ каб плутацца тут якасна. Так. Што тут трэба парамантаваць? Гэта ў нас шо валяецца? А, ну гэта рэшткі. Глядзіце, там у нас электрычная паскуда. Выцягвае ўсю энергетыку. Ну-ка, ідзі сюды. Дарэчы, якія ў яго слабасці? ЕМП, нулевой фізікс. Вось мы зараз фізікай яго будзем лупашыць. Куды ты пайшоў? Вяртайся. Я до тебе туды заскокваць не буду. Все, скончыўся. Скончыўся. Дарэчы, пабіў мяне непрыемным чынам. Можна заўважыць, што ў нас трошкі зменшылася ХП. Жэўжык стылі дыска ўсё яшчэ тупае. Хава, вітанкі, вітанкі. Нататка. Нейкі расклад. Тут у нас штосьці біялагічнае. А чаму тут біялагічнае? Што вы тут рабілі такога біялагічнага? Бачце, гэта тут кавалкі мяса іншапланетнага. Цікава. Чым вы тут займаліся, алё? Што за гук такі дзіўны? Дарэчы, ліфты не працуюць, адпаведна, трэба пераскокваць. Оба. У Арганы не суббота, так пятница.
шалаўлівы настрой. Так, що у нас тут яшчэ ёсць? Сюды мы спусціцца не можам. Гэтыя дзверы пакуль што зачыненыя, а тут у нас нябожчык, з якога мы паднялі, дарэчы, чипсет. Давайте паглядзім, що за чипсет. Не чипсик, а чипсет. Інкрыз працягласць майнджеку і машинмайду. Карацей, карысны чипсет, але не для нашага білду. Дзякуючы яму можна больш доўга замбіраваць людзей і роботаў. Але мы замбіраваннем не той, каб займаемся, таму халера, як даць электрычнасць сюды? Давайте шукаць. Таму што я катэгарычна хачу. Вось там у нас таксама пакойчык. І канкрэтна ў гэты пакойчык, магчыма, нават можна будзе зайсці. Давайте шукаем. Так. Як туды даскочыць? Давайте паспрабуем бахнуць. Хова! Кайфовая здольнасць. О! Нейкі другі паверх. Бляха, інвентар забіты. Так, трэба шосці сажраць. Вось гэта з жаром. Можа, туды, дарэчы, ёсць нейкі запасны ўваход? Не, здаецца, няма. О, нябожчык. Жараем штосьці зялёнае. Дзень добры. Туды ўваход і сюды ўваход. Халера. То бок нам трэба спачатку пабегчы ось сюды, узяць тут така. Што ты мяне заўважыў? Не халера сабе, нават пыляцца можа. А, там в окно выбитое, серьезно? Treasure Hunt? Почакайте. Почакайте, почакайте, почакайте. Глядите. Глядите, які прышпіліў. Мы знайшлі адзін з нумароў. Вось на гэтых мапах скарбаў насамрэч абазначаныя месцы, якія трэба знайсці, каб заўважыць лічбы. І вось мы одну лічбу выпадкова несвядома знайшлі. Калі б гульня не зрабіла бждыньк, віншую, то я б нават не звярнуў увагі. Але гульня зрабіла бждыньк. Таму цяпер мы ведаем. Глядзіце, тут разбітае сапраўды в окно. А мы можем туды уляцець? Цікава. Дакладна можем. Так. Электрычны жэўжык. Ну, паспрабуем электрычнага жэўжыка электрычнасцю пабіць. Гэта, здаецца, нелагічна, але з роботамі працуе, і калі мы глядзім на ягонае апісанне, там напісана, што ў яго слабасць да EMP. Не, здаецца, яму не надта пашкодзіла. EMP у нас вось 11 штук.
Так, я хочу туда улететь. Заховываемся. Ну, дарэчы, мы гранаткай яму заблакавалі усю электрычнасць. Ён нас не мог біць. Прыемна. Так. Эбігейл Фол, дарэчы, гэта месца, дзе працавала тая самая Эбі. Ось так пакрысе мы збіраем жыць літаральна кожнага жыхара гэтай станцыі. Блин, тут трэба далутаць, а у нас месц няма. Алло. Будем жерці. Ось. Гарэлка раз, гарэлка два. Мы атрымалі ачыўку. Мы атрымалі ачыўку за зжэрці ўсю ежу. Шаноўнае гаспадарства, віншую. Чарговая ачывачка. Мы пакаштавалі літаральна ўсю ежу на гэтай станцыі. Ура! Так, што яшчэ можна жерці? Здаецца, ўсё. О! Мы знайшлі пароль. Мы знайшлі яшчэ адзін пароль. Не ведаю, хто гэта такі пароль паставіў, але пароль водка. Як я і казаў, гэта частка станцыі, якая належала, так бы мовіць, была пабудаваная былым Савецкім Саюзам. Таму, а нічога дзіўнага. Так, окей. Да, блин, мне нават паперка памятая ўжо не лезе. Да вы здзекуйцеся. Шо гэта вот, ось, шо гэта ось там ось. Гэта чипсет. Гэта чипсет. Чипсетик, мы знайшлі новы чипсет. Шо за чипсет? А вось гэта чипсет сапраўды карысны. Павялічвае хуткасць перасоўвання падчас стэлсу. Гэта літаральна пад наш білд. Што мы будзем атрубаць? Increase Protection. Вось гэта можна выкінуць, гэта лухта непатрэбная. Ідэальна. Захоўваемся, вылазім. Вернемся сюды, калі падробім электрычнасць. Так, цяпер сюды. Water Quality Lab. Піва. Зараз мы выкладзем піва, ператворымся ў яго і пролезем туды. Ось, мімік. Дальше у нас мімік якога ўзроўню? Другога. Мы ўсё яшчэ не качнулі трэцяга ўзроўню. Але хутка будзем. Інвентар. Заходзім у інвентар. Выкідваем. Дзе у нас гэтае піва было? Ну, нехай будзе не піва, нехай будзе сігара. Сігара. Сігара занадта маленькая, каб у яе ператварыцца. Ну тады... Дык а дзе піва? Просто вось тут у нас ёсць бурбон, але бурбона 4. Ну, няхай. Ператворымся ў бурбон. Все, мы цяпер бурбон. Все вітанкі. Да ты памрэш ці не? Алло. Дзякую.
Так, що у нас тут? Аптечку бачу. Ага. Тут у нас некая схема. Схема по очистці. Біохазардів трошки. Органік матеріал. Органіки, до речі, у нас до халеры. Органіка нам не треба. Ось мінерал. Гэта добра. Гэта берем. 2 нейрамоды знайшлі. Кайфово. Гэт мы берем. О, і тут нябожчык ёсць. Хтосьці тут, бачце, бухаў. Пустыя пляшкі. Так, і гэтая дзвер, вядома, таксама закрытая. Агрэсіўны алкаголь, ну, ёсць такое, ёсць такое. Шо паробіш? Пинк. І забралі бурбон, каб не прапаў. Так, захоўваемся і працягваем даследаваць. Таму што ў нас усё яшчэ няма электрычнасці і мы не можам карыстацца. Ось станок, бачце, вырублены. Куды трэба націснуць, каб у нас дало электрычнасць? Вось тут я адрамантаваў. Але гэта нам не той, каб дапамагло. Хутчэй за ўсё трэба знайсці нейкі шчыток, там націснуць кнопачку, каб яно ўсё перазагрузілася. Тады ўсё будзе добра. А тут яшчэ, бачыце, штосьці зламана. Што тут у нас зламана? Турелька. Не, турельку... Ага. Турельку мы не будзем рамантаваць. Турельку мы перапрацуем. Пакладзем вось сюды. Разам з вось гэтым. І перапрацуем іх у метал. Трошки пазней. Так, тут, бачыце, кагосьці заваліла. Вітанкі. Дзякуй за гранаты. Дарэчы, нулевыя гранаты. Это дуже карысныя. Это нам 100% спатрэбіцца. Ліфт. Ліфт вядзе відавочна наверх. А, не. Ён не вядзе наверх, гэта ўжо верх. Хм. Цікава. Магчыма, дарэчы, электрычнасць можна даць вось на тым пульце, памятаеце? Дзе мы швэндаліся, дзе яшчэ закрапчаная дзвер. Магчыма, вось там яно. А яшчэ вось туды мы не заляталі, бачыце? Там мы былі, а сюды не заляталі. Давайте паглядзім, куды гэта можна зрабіць. Вось сюды можна зрабіць. Спачатку трэба залезці сюды. Потым такія... Оба! Дзе я? Не так. Карацей, нам зноўку трэба наша здольнасць. Оба. І адсюль мы ось гэткім чынам заскокнем сюды. Тудака ў нас што? Ось адтуль мы прыйшлі. А тут, ну, агулам больш нічога і няма, халера. А ось гэта што за... Вітанкі, пюрбай. Грыбы пачаліся? Пачакай, у шо ён гуляе? Якія ў яго грыбы там пачаліся? А ты шо, не любіш грыбы? Грыбы гэта неблага. І
Яны і смачненькія, і прыгоженькія, і ўвогуле невлагія такія. Эть, пролезли. Дык дзе нам электрычнасць падрубіць-то? Паспрабуем яшчэ раз паглядзець сюды. Ці можна тут штосьці націснуць? Ну, слухайце, нібыта і не. Раскарабцілася дзвер. Пачакай. А што гэта за дзвер? А мы тут усё злуталі? Трэба спачатку паглядзець. Окульт, некія грыб... окульт ламп. Так, вось на Power Plant, а яшчэ вось сюды. Escape Pod Bay, дарэчы, у нас там схованка. Крацей, нам зараз у гэты бок, а яшчэ ўнізе у нас штосьці ёсць. Тут мы былі, тут мы таксама былі. І тут мы таксама былі, але не ўсё, дарэчы, палуталі. Cult of the Lamp, а я там, дарэчы, не памятаю грыбы. Што там за грыбы, цікава? 3-го ўзроўню, халера. Storage room. Абавязкова трэба абнесці. Так, турелька разбітая ж? Разбітая. Чарговая халера. Мы яе вырубалі вось гэтую халеру з дапамогай ЕМП. Давайте працягваць, дарэчы. Скарыстаемся чалавечым хітрыкамі, то бок Combat Focus, 2-го, дарэчы, ўзроўню. Хова! Бачылі, як далі рады? Я запаволіў час і расстраляў проста ўшчэнт. Знешні эфект Фоксі замовіл. Ну гэта цікава. З гэткім я не сустракаўся. Можете перадаць Фоксі, што яна малайчынка. Ухваляю. Так, тут асцярожна. Тут у нас заўжды ёсць мімікі. Там, дзе ёсць нябожчыкі, там ёсць мімікі, а нябожчыкі тут, бачце, ёсць. Тут у нас ляжыць Юмі Ісака. Хто-небудзь яшчэ? Тут у нас штосьці зламанае. 3-го ўзроўню рамонт трэба. Божухна, там ж 100% штосьці схаванае. Яно робіць эфект гэтага самага дыска. Ну, я спадзяюся, каточка там на стрыме ёсць пазнака, што, маўляў, могуць быць негатыўныя эфекты. Вітанкі. Хэнк Мэджер. Дзякую. Нічога няма. І там яшчэ бачу нябожчыка. Гэта я нават паспела сесці. Officer Jha, this is Chief Elazar. Jha here, Chief. How can I help you? I need you to report to Deep Storage and get Chief Show to reactivate the tracker on Great Lockwood. HR deactivated it as part of the termination, but we don't have a record of him on the departing shuttle. I want to know where he is and escort him where he needs to go. On it, Chief. Ага. Мы знайшлі яшчэ адзін пабочны квест. І для яго выканання нам трэба вярнуцца ў Deep Storage.
Ну, мы туды 100% будем вяртацца. Так, ведаеце, што трэба зрабіць? У нас кішэнькі просто піпец, якія забітыя хламам усялякім. Трэба знайсці... Што? Ну, так это лут. Але для таго, каб ён ператварыўся на карысны лут, трэба спачатку стаць ось тутака, паперадне захаваўшыся. І ўсё гэта максімальна гвалтоўным чынам перапрацаваць. Все скідаем на падлогу і потым кінем туды гранату перапрацоўвальную. Бурбон таксама, дарэчы, выкідаем. Смецце, смецце, смецце. 51 тыфонаўскі орган. Вось гэта мы іх на органы пусцілі. Гэта мы на двое расплецім і частку выкінем. Што яшчэ можна выкінуць? Чаго ў нас шмат? Глядзім. Ну, ўсё астатняе шкада. Смецце, смецце, піва. Ну і ўсё. Ўсё астатняе карыснае. Карацей, нам ўсё ж такі трэба будзе прамацаваць у столю наш інвентар, таму што ўжо не хапае. Ужо зноўку не хапае. О, глядзіце, што я там заўважыў. А што гэта ў нас там ляжыць? Псіхайп там ляжыць. О, бяром, бяром. А чаму тут валяецца насамрэч нашмат менш? Толькі не кажыце мне, што яно ўсё паляцела за тэкстуру. Бляха-муха. Так, добра, што мы захаваліся. Все, спакойна, мы захаваліся. У гэтай гульні насамрэч дужа проста пралезці ў затэкстур'е. Ух, добра, што мы захаваліся. Ніякага вухаха, Рэгана. Все добра. Так. Выкідаем нанова цяпер усё. 51 тыфонаўскі орган, ведаеце, губляць не хочацца. Бурбон. Зноўку выкідаем піва, пісталет, ключ, зламаную гіпса, не гіпса, а пенагармату. Нанова спліцім і выкідаем набойчыкі на пенагармату. Все. Во, вось цяпер, як трэба, не каціся, не трэба каціцца, каціся обратно. І цяпер кідаем сюды вось гэтую. Хова! І цяпер мы зноўку можам паспяхова лутацца, таму што нашыя кішэнькі вызваліліся. Ля! Мы перапрацавалі і Mana Potion. Выпадкова. Бывае. Так. Тут нам трэба падабраць пісталет. Мне здаецца, ці хтосьці тут дыхае. Ці гэта музыка гэткая? Страшная. Тут у нас нічого не сховано.
здаецца, нічога. І тутака ёсць схованка. Дарэчы, мы знаходзілі нататку аб тым, што менавіта на гэтай палубе літаральна ёсць схованка. Давайте зазірнем у нататкі. Пароль водка. Бла-бла-бла-бла. Во-во-во. Stash in the hole by the escape pods. No time to drop. Good luck, Eve. То бок это раптам не там на штось схаванае, таму што нагадаю, вось у гэткіх халерах іх можна адкрываць некаторыя, і там сапраўды можа быць штось схаванае. Але, як я разумею, яно працуе толькі калі над вось гэткай сігналізацыяй у нас ёсць агеньчык, так бы мовіць. Я ўжо одну выпадкова знайшоў. Потым яшчэ знойдзем, я вам пакажу. Ну, слухайце, ось тутака у нас схаванае штосьці ёсць. Колькі у нас нейрамодаў? Ці хопіць нам на... Не, вядома, не хопіць. Боже, на ремонт 3-го ўзроўню. Но не ведаю. Тут можна за кожны под яшчэ зазірнуць. То бок тут насамрэч схаваць дзе столькі месца, што піпец. А яшчэ прышпільна паглядзіце, вось калі мы ўпершыню сюды зайшлі, тут было цёмна, але дзякуючы таму, што станцыя павярнулася сонцам да нас, тут зараз піпец як светла і весела амаль што. Не, тут у нас нічога не схована. Ну, халера яго ведае. Калі раптам то штосьці схована, мы ўсё адно гэта абавязкова знойдзем, таму што ў нас з вами будзе літаральна стрым прысвечаны пошуку скарбаў. Калі мы будзем шукаць ось тыя скарбы, што ў нас на мапе, плюс усялякія схованкі і шмат чаго яшчэ. Давайте зробім набойчыкі на шатган. І ў нас, дарэчы, хапае рэсурсаў на яшчэ адзін нейрамод. Нейрамод. Ага. І яшчэ адзін шатганаўскі набор. Няхай будзе. Пэнк. Таму што, ну, шатган у нас піпец які моцны, таму з ім мы сябе адчуваем дастаткова спакойна. Нягледзячы на ўсю гэтую музыку, на ўвесь гэты да халеры эмбіент. Так. Гэтую лакацыю мы да канца не зачысцілі, таму мы сюды абавязкова павернемся. А зараз ідзем наперад. Power plants.
Нам I know you телефонують. did not come down here much, but I can track you through your bracelet and guide you from here. Per underscored by Propanuya, Papi Vedzitsi. Дякую за водицу. Ой, добре. Так, ми бачимо кришталоїдів скотиняк. Ага, і яны ўнутры будкі. Я дарма вытраціў. Ой, хто у нас там лётае, паглядзіце, гэта тэлепат. Со стороны космосу у нас лётае тэлепат. Дзякуючы гэтаму мы яго дасканавалі, у нас тэлепат цяпер адсканованы максімальна. Кайфова. Не глядзі на мяне. Мінус крышталоіды. Да цябе мы таксама дабяромся. Так, що у нас тут таке? Паляпшэнне. Кніжачка. Яшчэ кніжачка, набойчыкі і... У сэнсе. А калі гэта сюды пароль водка? Ну нічога, у нас тут хапае. А! Капец. Ох, паспеў. Так, що у нас тут? Гэта новая лакацыя, да якой мы знайшлі мапу. І Engineering Control. Адчыняем дзверы. О, і мы бачым... Ох, матка боская. Мы там бачым піпец колькі мімікаў. Окей. Ёсць тут выжыўшыя. Давайте глядзець. Михаила Ильюшин и Томика Хаяши. Окей. Тады ідзем разбирацца з мімікамі. Дрынкі. Дзень добрый. Можно мне адрамантавацца? Дякую. Ну, бачце, гэта сапраўды вось менавіта савецкая частка. Тыпова савецкія барэльефы. Ага, я яшчэ, бачце, тут не палутаў. О! Я ржэкаў з таго, што вось у нас у садзе мясцовым, у дэндрарыі звонку там усялякія металічныя статуі. Маўляў, гэта дарэмная вытрата ресурсаў. Ну, але савецкія жэўжыкі аніяк не адстаюць у сэнсе дарэмнасці. Так. You were looking for me? Yeah, what's the story on Michaela's office? I filed an incident report. Well, I'm sure it's a page turner, but I don't have time. I need to get a crew on the other side of that breach. So what's the problem? Problem is, it's blacker than my butthole at the bottom of a well in there. The grounding resistor malfunctioned. Swap a new one and you should have your lights. Is that all? Hey, you sound right. What's up? I tried replacing the resistor yesterday. And? And it just melted into some kind of goo. Smelled like fried ass. Shit, man. That's not in the report, is it? I need to get some sleep. My shift's over anyway. Maybe you'll have better luck. Халера, третього ўзроўню рамонт трэба. Так, що у нас тут така? Хутчэй за ўсё, ось менавіта адсюль мы падробім электрычнасць і тады ўжо пойдзем
далутваць, памятаеце тую лакацыю, дзе швэндаліся. Так, калі ласачка. Дзякую. Шо гэта? Гэта шо, халера, такое? Мы зламалі нейкую каналізацыю. Так. А тут у нас шмат мімікаў. Канкрэтна гэтыя мімікі не тое, каб актыўна ператвараюцца, але пры гэтым на іх трэба больш набойчыкаў, яны боляча б'юць. Тамака ў нас стаяць турэлькі, як я разумею. Таму што ось мімік толькі што разваліўся. Турелька? А дзе турелька? Вон турелька, бачу. Ля, электрычны жэўжык. Мы не развалимся. Ты шо, ты нас бачила? Мы супер тыфон. Каб нас разваліць, трэба штосьці, не ведаю што. Мы тут самые небяспечныя. Але гукі тут, вядома, непрыемныя. Капец, здаравенная лакацыя. Уяўляеце, колькі тут луту? Ось штосьці зламанае. Тут штосьці запэцканае, і там халера электрычны жэўжык. Ты ж нас не бачыш, я спадзяюсь. Божухнае, колькі тут месца. Мінус. Звычайных фантомаў, калі са стэлсу, мы забіваем з першага стрэлу, літаральна ваншотім. З больш сур'ёзнымі, вядома, трэба павазіцца. Алло! Спаць. Адкуль вы тут павылазілі? Так, вось рэшткі яшчэ аднаго. Бяром. Яшчэ мы тут размяселі электрычнага. Во-во-во-во, намацаў. Всё. Все палутаныя. Так, спачатку пройдземся зверху. Там у нас нейкія вароты зачыненыя. Гэта у нас зноўку толькі аўтарызаваны персанал, але мы сюды можам улезці з дапамогай нашай мімікавасці. Але тут таксама ёсць мімік.
Мімік. Хе-хе-хе. Капец, что робится? Алло! Вы что, ошалели? Это пастка? Мимиковая пастка. Колькі іх тут было? І гэта яшчэ не ўсё. Ты памрэш ці не? Так, вы мяне пазадзяўблі. Дзе мае гранаты? Арывідерчы. Хе-хе-хе. Дзякуй за экзатычны матэрыял. Так. О, турелька, дарэчы. Яе таксама можна будзе перапрацаваць. Тут нейкія, бачце, сур'ёзныя разлікі. Хтосьці адмячаў той, як ідзе час. А вось тут, глядзіце, у нас ёсць куды... Божух, наколькі тут месца для даследавання. Карацей, бяром. Ось гэта. Бяром. Вось гэта. Вітанкі. Ты чаму варушышся, алё? Мне ж страшна. Не варушыся, калі ласка. Так, рэшткі, рэшткі, рэшткі. Турельку бяром. Таксама кладзем туды. Што за гукі гэткія? Мяне працягваюць намагацца пужаць. І я, што характэрна, пужаюся. Мімі-пастка. Ну ты, вядома, сфармулявала. Мімі-пастка. Мі-мі-мі. О, глядзіць, там штосьці ляжыць. Але хутчэй за ўсё гэта менавіта тое месца, у якое мы зараз пралезем. Яшчэ глядзіце турелькі. Божух, наколькі мы зараз металу атрымаем. Але спачатку трэба полымя пагасіць. Так. Ну дык вось гэта, дарэчы, той момант, якога я катэгарычна не разумею. Ёсць у нас нібыта да халеры смелыя усялякія ютуберы, стрымеры і гэтак далей, якія праходзяць хорары, пры гэтым з усяе моцы намагаюцца рабіць выгляд, што яны ім не страшна. А які сэнс гуляць у хорары, калі табе не страшна? Які халера сэнс? Калі табе не страшна, гэта значыць хорар неякасны. Але нават калі хорар неякасны, ўсё адно трэба будзе намагацца упусціць яго ўнутр сябе. Даць яму, так бы мовіць, шанец. Паспрабаваць спужацца. Ну,
Ох, столькі разбітых турелек, што я захрас. Хе-хе-хе-хе. І робім... Ей! Ля налуталі. І там я бачу нават нейрамодзік ляжыць. Хо-хо-хо. Дзень добрый. А вы тут адкуль? А вось набойчыкі, дарэчы, праваліліся за тэкстуры. Шкада. Дзень добры, дзень добры. Гэта хутчэй за ўсё шляхі, каб ісці вось гэтымі ўсіма прыгодамі, але максімальным стэлсам. То бок у нас таксама стэлс, але у нас з вами драпежны стэлс. То бок мы са стэлсу забіваем. А яшчэ можна намагацца прайсці гэткую гульню абсалютным стэлсам. То бок стэлсіць так, каб ніхто з варагоў не здагадаўся, што тут увогуле быў. Трошки арганікі. Гэта таксама прышпільная разнавіднасць. Чорт возьми. She did not make it, but she'll probably have her card on her. Халера, я паржэкаў і прапусціў, куды нам зараз ісці. Нам відавочна трэба знайсці картку, але дзе менавіта? Давайте паглядзім. Чорт возьми. Не, так яна сказала, чорт возьми. Во-во-во-во-во. Нам трэба зараз туды. Але перад гэтым трэба знайсці картку. Дык а дзе? Божух, наколькі тут месца яшчэ. Окей. Пытанне, дзе больш не стаіць. Мы яшчэ не абследавалі і траціны нават гэтага месца. Я зусім забыўся, што мы прыперліся ў новую лакацыю. Зваліўся. Аргану зноўку заблюрыла. Аргана зноўку лаецца ў мяне у каментарах. Дык а што яна напісала? А, чорт? То бок там чорт заблакавалі. Сур'ёзна. О, а гэта, дарэчы, тое, што нам трэба. Там ёсць дзвер, якая заблакаваная, таму што вось гэткая халера там разбіта. Яе можна было адрамантаваць, але для гэтага трэба рамонт 3-го ўзроўню. Шотган набойчыкі нават ёсць. Божухна, які прыемны пакойчык. І гранаткі, і нейрамоды нават. Кайф. Так, все. Карыснае, здаецца, скончылася. Бярэм гэтую халеру і бяжым да дзвяры. Спадзяюся, нас там ніхто не сустрэне, таму што нас там могуць сустрэць.
Гэта будзе непрыемна. А, глядзіце. А там мы не былі. Так, пачакай, калі ласачка. Вунь там. Не, мы там прабягалі. Мы там хуціка прабеглі, таму што забівалі кагосьці. Але там, здаецца, яшчэ ёсць нейкія... Ёсць куды націснуць. Ці не? Ось мы тут прабеглі, пабеглі туды. Не, тут больш нічога няма. Але халера яго ведае. Ось, напрыклад, ось запхнуць куды-небудзь туды нейкую схованку ізі. Уяўляеце, як гэта крыўна, то бок пабег кудысьці, не пераправерыў канкрэтна гэты кут, а менавіта ў гэтым куце у нас ляжала 10 нейрамодаў. Ці нейкі асаблівы чып. Дужа карысны. Крыўдна. Божух, наколькі тут шляхоў, вы паглядзіце. То бок насамрэч біцца з гэтымі ўсіма жэўжыкамі было не абавязкова. Тут можна было проста па стэлсу прайсці, а ніякі фантом не заўважыў бы. Так, там за шклом у нас працягваюць лётаць хутчэй за ўсё крышталоіды. Окей. Ідź. Пабеглі рамантаваць дзвер. Хоба. Вось сюды нам трэба. Хоба. Глядзіце, там плаваюць нейрамоды ў бязважкасці. Я цяпер туды хачу. Так а мы даведаемся? Мы абавязкова даведаемся. Дык а як цябе адкрыць? Открывайся, я ўжо бачу там нейрамоды. Пусціце мяне да нейрамодаў. Халера, ўсё яшчэ зачынена. То бок мы фактычна адрамантавалі толькі святло, каб пабачыць, што туды варта зайсці. Ці як, ці што? А як пралезці-то? Давайте паглядзім на мапу гэтага месца. Мы зараз знаходзімся у найвышэйшым месцы. Туды сапраўды можна прайсці, там у нас калідоры, 2 пакойчыкі. Памяшканне праваруч у нас таксама закрытае, і яно здаравеннае. Тут мы былі. Гэта верхняя частка вось гэтага памяшкання. Гэтыя дзверы у нас зачыненыя, таму што трэба знайсці картку, а тут нас не было. А як нам сюды залезці? Вось сюды нам 100% трэба, таму што, глядзіце, на найніжэйшым паверсе у нас і фабрыкатар, і перапрацоўка. А як туды апусціцца? Level Transition. А халера яго ведае. А сюды можна пралезці? Дарэчы, а тут шкло якое? Звычайнае ці асаблівае? Таму што калі звычайнае, то мы можам проста ператварыцца на міміка. Ось, давайте. Пролазь. Оба. Пролезли. Нормально. Что у нас тут такая? Escape pods. Хтосьці тут намагаецца спегчы. Transcribe.
Grandma? It's fine. Danielle's joining us. She'll cover us if we get into trouble. She said yes? Ёпарасоте. Negotiated. I had to say yes to some things too. Що таке? Гарбата. Ну, я ведаю, що гэта, таму што я гэта рабіў. Вось у чым прышпіл. Там стаяла кава зранку, я падумаў, што гэта гарбата і разбавіў яе на дзве. Карацей, я ранішнюю каву разбавіў на 2 кубкі. Цяпер гэта максімальна разбаўленая кава. Ну а што, смачненька атрымалася і кафеіну няшмат. Так, дзверы адчынілі. Цяпер нам трэба, мусіць, скакаць кудысьці. А, слухайце, туды мімік пайшоў і ён памёр, як я разумею. Таму што мы яго ўжо не бачым, я там бачу мімікавыя рэшткі. Окей, то бок тут мімікаў жывых няма. Файна. Будуем сабе сцежку. Мы з гэткім ужо сустракаліся. Мы у самай першай лакацыі разбілі шчыток і былі вымушаныя пабудаваць сабе масток з дапамогай пенагарматы. Так. Ты шо? Мяне дзёбнула электрычнасцю, а чаму? Цікава. Не спадабалася. Хутчэй за ўсё. Що гэта было? Що гэта было, алло? Я кажу, хутчэй за ўсё тут можна было бяспечна прайсці па трубах зверху, бачце? А давайте паспрабуем. Таму што мне насамрэч не падабаецца рызыкаваць. Давайте засую. А! Ау, боляча як! Ау! Лікуемся. Дарэчы, у нас абсалютна ўшчэнт забіты інвентар. Халера. Адрамантавалі. Так, цяпер заскочым вунь туды. Заскочым, вядома, з дапамогай палтаргейстаўскага бждынька. Як мне падабаецца гэтая здольнасць. Што гэта за гукі гэткія страшныя? Хто там размаўляе? Алло. Вядома, што той, хто небяспечны, ён заўжды ў першую чаргу небяспечны для сябе. Гэта літаральна мараль кожнага першага аповеду пра небяспечнасць. А? Дзе?
ты! Холера! Вау! Вы бачылі? Вы бляха бачылі, што адбылося? Той, хто жудасным чынам размаўляў, гэта як заўжды, калі ў нас здараецца хорарны момант, гэта як заўжды быў полтергейст. Гэты полтергейст скарыстаўся сваёй здольнасцю падымаць рэчы. Ён падняў нас, варкнуў аб столю і зламаў. То бок нас літаральна паламала аб столю. Капец. Так. Вось там, вось гэты брыль. Так, окей. Калі у нас тут полтергейст, яго трэба знайсці. Вось гэты вось брыль. Ён нібыта шкляны, але дастаткова відавочна крэпкі быў, каб зрабіць нам боляча. Вось аб гэтае нас разбіла. Мы вось туды заляцелі, і там нас зрабілі кірдык. Так, давайте возьмем что-нибудь больше. Вы бачили? Яно холера рухается. Ён у нас можа мімікрировать, але дзякуючы таму, што ён больш высокага ўзроўню параўнанні з мімікамі, наш псіхаскоп яго не заўважае. Але мы яго можам заўважыць уласнымі вачыма. Цяпер там усталяваная пастка. Калі ён там будзе швэндацца, яму капец. Полтергейст. Дарэчы, мы адсканавалі полтергейста максімальна. І, дарэчы, у яго слабасць менавіта полымя. Быў полтергейст і няма полтергейсту. Скотыняки. Мы цяпер можам крафціць лазер. Жосць. Халера, нашая вось гэтая здольнасць вогненная, яна не прападае, і мы яе не можам патушыць з дапамогай гіпса. Якого халера гіпса? Пенагарматы. Як нам цяпер палутаць жэўжыка? І падстрэліць яе нельга. А калі яе актываваць з дапамогай нашай здольнасці ремоут контрол, вось гэтай. Не атрымліваецца. А забайціць можа як? Таму што ў нас ужо здаралася такое, то бок мы зараз расслабімся, і яна нас гэта самае паб'е. Access code to park storage changed last shift. We had a short, so security came up and reset.
Oh, sure. Thank you. Hey, maybe it's not my place, but... What? Spit it out. Well, it's just that there was a minor leak, and, I told Connolly we should wait for new parts, but, Duncan, I don't give a shit about your pissing contest with Connolly. Take it to Brooks. Code's embedded in this message. Мы знайшлі код, але я трошки хвалююся, таму не зразумеў да чаго. Мяне, вядома, о, чыпсет знайшлі. Мяне хвалюе тое, што ў нас зноўку забіты інвентар. Дарэчы, ёсць нейрамода ў нас 8. Магчыма, мы зараз... Во! Мы прамацуем наш інвентар. Все, цяпер ён максімальны. Цяпер месца ёсць. Хе-хе. Ух. Паставіў пастку ў асноўным для сябе. Тут жа ж хутчэй за ўсё усяляка смачна, піпец колькі валяецца. Тут што найменш мімікаў трэба палутаць. Але тут, бачце, ўсё ад токам. Дарэчы, як цяпер адсюль збягаць? А, вось сюды трэба заскочыць. Захоўваемся на той выпадак, калі нас заб'е ўласны вагонь. Робім бжынт. Оба, залезлі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ух, добег. На паніцы добег. Так. Мы знайшлі нейкія паролі. Дзе у нас былі запароленыя дзверы? Давайте шукаць. А, ну, дарэчы, запароленыя дзверы у нас былі ў папярэднім... гэтым самым папярэдняй лакацыі. Давайте паглядзім. Пароль водка, гэта мы памятаем. Вось аўдыалогі. Key-code change. А паслухаць? Алло. Enter. Duncan, access code to part storage changed last shift. We had a short, so security came up and reset. Oh, sure. Thank you. Hey, maybe it's not my place, but... What? Spit it out. Well, it's just that there was a minor leak, and, I told Connolly we should wait for new parts, but, Duncan, I don't give a shit about your pissing contest with Connolly. Take it to Brooks. Code's embedded in this message. Тут у нас было штосьці запароленае. Тут мы ўжо ўсё адкрылі, гэта было на картках. Што гэта было? Я спужаўся, а што гэта было? Просто ў нейкі момант мы трошки спатыкнуліся і у нас быў трошки скрымер. Кайфова. Тут карткі у нас усё яшчэ няма. І адсюль ніжэй мы аніяк прайсці не можам.
Магчыма, гэта сапраўды ад... ну, то бок, у нас там было зачыненае менавіта supply storage на папярэдняй лакацыі. Давайте паспрабуем туды збегаць. Оп. Вітанкі security. І бждых. Не праверыш, не дазнаешся, насамрэч. Тут столькі ўсяго, што піпец. Дарэчы, мне падавалася, што гэта эмбіент, а насамрэч гэта не эмбіент, гэта ў нас халадзільнік пішчыць, таму што дрэнна закрыўся. Чакайце, калі ласачка. Будзем спадзявацца, што нідзе мяне пачула. Дзень добрый. А тут ужо, глядзіце, новыя жэўжыкі лётаюць. Стелс. Хе-хе-хе. Професійна залупашылі. Нідзе, дарэчы, нас не пачула. Не, гэта не адсюль пароль. Халера. Ну, затое можна... А насамрэч не можна. Што можна? Нам трэба гэты самы станок для перапрацоўкі смецця. А электрычнасці у нас тут все яшчэ няма. І пры гэтым прыйшлі новыя фантомы і гэтыя самыя і электрычныя і аператары закарабчаныя. Холера. Катэгарычна не чуе. А, ніндзя, дарэчы, можа быць на балконе, таму не чуе. Шо? Толькі калі мы паўторна зайшлі сюды, нам далі працяг гэтага самага, працяг задання. Сюды нельга. Тут мы можем толькі сюды спусціцца. А там мы зараз правяралі, там нічога няма. Окей, што мы ў гэткіх выпадках робім? У гэтых выпадках мы трошкі чыцерым. Мы павяртаем маркеры задання. Дзе ў нас? Enemy hit, enemy... Во, objectives, маркеры. Михайла. Михаіла, то бок. Яна, то бок, ось менавіта там за дзвярыма. Давайте яшчэ раз туды паглядзім у гэткім выпадку. Спадзяюся, тут не з'явіліся нанова фантомы.
Таму што гэта тое, што робяць фантомы, яны з'яўляюцца. Во, сапраўды, бачце, Михайла у нас вунь там, зусім побач. Але у нас все яшчэ няма карткі. Ёсць імавернасць, што ў тым будыначку з электрычнасцю, будыначку, пакойчыку з электрычнасцю мы насамрэч далёка не ўсё палуталі. Давайте туды вернемся ўсё ж такі і паглядзім, таму што там што найменш я потым ужо заўважыў, калі збег, там не пачытаныя імейлы. Магчыма, у гэтых імейлах штосьці карыснае будзе. Зробім сабе шлях з грэкаў у варагі. Такі грунтоўны масток. Таму што насамрэч набойчыкаў на гэтую пенагармату у нас да халеры, а выкарыстоўваем яе мы рэдка. У асноўным, калі трэба штосьці адрамантаваць. О, палтергейст. Тут быў яшчэ адзін палтергейст, і яго забіла. Кайфова. Опа, вось. Імейлы. Shipment ready. Нейкі тест. Little help. І нічого карыснага насамрэч. Але, дарэчы, мушу заўважыць, што наша міна пры пераходзе ў іншую лакацыю яна скінулася. Гэта ўжо добра. Ужо, так бы мовіць, добрыя навіны. А тут яшчэ, бачце, скрынькі. Я хочу скрынькі. Скрынькі хочу. Что там? Что-то можно натиснуть? Если так проціснецца. Ну гэта ж лут. Халера, то бок мне праз электрычнасць трэба лезці. Дарэчы, дарэчы, электрычнасць, я ж забыўся. Мы ж, здаецца, прамацавалі электрычную успрымальнасць. Во, вось тут така. Тэарэтычна электрычнасць нам зараз мусіць аднаўляць ману. Давайте захаваемся і паспрабуем, няхай нас паб'е. Ага. Ну, дарэчы, мана аднаўляецца. Але нас усё адно забівае. Так. Окей. У гэткім выпадку нам трэба будаваць масток туды.
Дагрукаліся да ніндзі. Даўно. Нормально. Я спачатку падумаў, што гэта не пішыць халадзільнік, а што гэта ў мяне ў гульні. Так, вось мы дабраліся да скарбаў. А халера, тут пуста. Алло, у сэнсе пуста. Бляха, тут пуста. Крыўдна. Не буду я пісаць у тэлезе. Ну так я ж дагрукаўся, все добра. Так, гэта мы палуталі. Як бы нам гэту электрычнасць вырубіць? Халера его ведае. А, вунь, глядзіце, нейкі кампухтар. Смачна есці. А гэта што? О, глядзіце, якія ў іх тут розеткі. Рушпільна. Амаль што высокатэхналагічна. Нарэшце спатрэбіліся велічэзныя запасы набойчыкаў да пенагарматы. Так, гэта сюды пароль водка? Дарэчы, не. Пусці. А, не, на жаль. Тут у нас не штосьці карыснае, тут у нас просто яшчэ адзін кампухтар. Окей. Давайте. Магчыма, там ж у нас абнавіўся квест нарэшце. Магчыма, мы зараз пабачым. Во, асіст Михаила Ильюшин. Сустрэць Михаилу Ильюшин там, дзе куды мы пралезці пакуль што не можам. Прыкольна. Во, вось яно. Талас экстрір. Слухайце, магчыма, туды трэба пралезці менавіта праз космас. А як нам патрапіць у экстэр'ер? Ну, то бок, вось, калі б адчыніліся гэтыя дзверы, было б добра, але яны нас не адчыніліся, на жаль. Вось гэтыя дзверы я маю на ўвазе. Як нам пралезці ў космас? Exterior bridge detected beyond this point. Дык я ж, бляха, паставіў сюды засцерагальнік новы. Навошта я яго сюды ставіў? Просто каб святло далі? Прикольна. Дарэчы, экстэр'ер у нас тут будзе небяспечны, таму што мы тут швэндаліся і бачылі, што тут у нас лётае телепат. А на папярэдняй лакацыі у нас дзесьці быў выхад у космас. Давайте паглядзім.
Communication device. Які халера девайс. Так, вось мы. Магчыма, дарэчы, Power Kiosk. Магчыма, дарэчы, электрычнасць у нас аднаўляецца ось тут така. Ну, гэта мы яшчэ паглядзім. Cargo Bay, Security Station. Тут мы ўжо паўсюль былі. Талас Лобі мы туды прайсці, на жаль, не можам. І ось тут, дарэчы, у нас шмат чаго было зачынена. Карацей, окей. Зараз, пакуль мы тут, давайте паспрабуем яшчэ раз улезці у вось гэты пакойчык халера і там ўсё ж таки запусціць электрычнасць. Ну, бляха-муха. Ох, уже ты платформинг. Ай-яй-яй-яй. Да божухна. Эть. Минулый раз я на неяк прасцей залезлася. Так, не упаў. Вось мы тут така прайшлі, вось гэтак. Оба. І ўсё. Так. Тут у нас цяпер зноўку жэўжыкі. Непрыемныя. Прычым два. Адкуль яны павылазілі? Вось у чым пытанне. Дык пачакайце, тут паўсюль цяпер электрычнасць, то бок у нас ёсць электрычнасць? То бок працуе... Не, пакуль што, здаецца, не працуе. Складана, карацей. Так, не падаем. Вось тутака у нас тое, што пазначана як энергетычны кіёск. Во, божухна, я не заўважыў кнопачку. Капец. Але ж я сляпы. Все. Цяпер тут у нас электрычнасць ёсць, і станок адпаведна працуе, можна будзе перапрацоўваць усялякае. А зараз мы будзем рабіць бждых палымяны. Будем ставить пастки. Ля, ён пайшоў з іншага боку. У сэнсе, а чаму пастка не спрацавала? Карацей, полымі мне як нязручна карыстацца. Вось я шваркнуў. Яно там пазаду у нас вісіць цяпер. А сэнс? А навошта? То бок мы зашпулялі гэтага жэўжыка літаральна толькі драбашом. І ён, дарэчы, гарыць.
А чаму тут электрычнасць? Дзе ў нас штосьці трэба адрамантаваць? Там, хутчэй за ўсё, ўнізе ў нас штосьці трэба адрамантаваць. Нарэшце ў нас працуючы, халера, станок. Колькі ў нас, глядзіце, пенагармат сабралося. Так. Всё? Здаецца, ўсё. Перапрацоўваем. Ох, перапрацоўваем. Цяпер і на нейрамоды хопіць. І на што заўгодна. Да што там зламалася-то, божухна? Тухні, скотыняка. Алло? Ладно, нехай гарыць. Але што ў нас тут токам б'ецца? Незразумела. Так. Там цяпер прайсці... О, дарэчы, я сюды збіраўся закінуць эту самую перапрацоўчую гранату. У нас жа ж яны яшчэ ёсць. Так, вось. Вось. Была турелька. І ўсё, цяпер перапрацованая. Шкада, што гэтага не захапіла. У нас жа ж там яшчэ ось у гэтым пакойчыку нам тады не лезла. А цяпер палезе. Во, усялякае смецце мы тут пакінулі. Пароль водка. Это сюды быў пароль водка. Трэжа хант. Нам зноўку адмецілі, што мы выканалі гэта. Так пачакайце, мы ж ужо заўважалі. То бок вось, што мы знайшлі. Дзе? Во. Вось тут у нас лічба 3. Гэта адна з лічб у вось гэтым паляванні за скарбамі. Нам трэба сабраць яшчэ 3 лічбы. І гэта ў нас утворыць пароль. І гэты пароль трэба потым будзе ўвесці і гэткім чынам атрымаць скарб. Так, тут у нас, дарэчы, таксама ўжо пабітае шкло. Эць. Але тут мы, здаецца, ўсё палуталі. Тут мы нічога не пакінулі. Тут мы нейрамодзікі знайшлі, ўсё. Гэтае пытанне закрыта. Прыемна, але тым не менш. Нарэшце дзверы адчыняюцца. Але гэта не тое, што нас да халеры цікавіць. Нам бы ось адсюль пароль знайсці. Слухайце, а можа прамацаваць ўсё ж такі хакінг? Колькі трэба на хакінг?
У нас столькі, вядома, няма, але мы можам зрабіць. У нас ёсць 2, трэба яшчэ 4 нейрамоды. Колькі у нас? Халера, не хапае. Мы можам зрабіць 2 нейрамоды. Давайте зробім. Так. І давайте яшчэ зробім набойчыкаў для дарбаша, таму што іх засталося няшмат. Як вы можете заўважыць, у нас зараз 22. Але дзякуючы, што мы ўсё лутаем, у нас да халеры метал, да халеры хіміі, і ў выніку хоп-хоп-хоп, вось ужо 58. Так, турелька ледь живая. Зазирнул, бляха. Упс. Адкуль ты там вылез? Слухайце, магчыма, ён хаваўся вось у тым гэтым самым. Ля, як мы яго. Ауч! Усё ж таки опекло. Скотыняка. Так, дарэчы, у нас ёсць жа ж, здаецца. Дзесьці у нас было. З мінулага разу, калі нас опекло, я, здаецца, зрабіў пра запас. Не, гэта зламаныя косткі. Гэта таксама не тое. Слухайце, відаць, не зрабіў. Так, Q-beam cells. Скин, шукаем скин. Медкит, болткастер. Дарэчы, болткастер трэба паспрабаваць зрабіць, у тым сэнсе, што там мы знайшлі нейкія новыя варыяцыі болткастера. Skeletal Repair Kit, антирад, Suit Repair, Bolt. Во. Зробім 2. Каб наступнага разу, калі гэта здарыцца, у нас было чым. Так, болткастер. Гэткі жа літаральна. Халера. А што ж мы там знаходзілі іншыя версіі? Складана. Так, палікаваліся. І гэтым палікаваліся, і водкі выпілі. Мы ж ўсё ж такі ў савецкай частцы. Якая тут была зачыненая? Во, вось гэтая. Ну, і яна ўсё яшчэ зачыненая. Дарэчы, тут ж можна, халера, паглядзець, я забыўся. Там у нас я бачу аптэчку нябожчыка. Шо? Мімік? Чулі? Ці гэта там... там унутры мімік. Бо хтосьці закрыў сябе з мімікам. Ну, такое сабе.
Я бачыў нейкую метку. Во, communication device. Сюдэма. Халера, а там хтосьці ё. А, ну гэта звычайны, здаецца. Мінус. А, не мінус. Ох, матка боска. Нас трошки телепортовало. Там их до холеры раптовно. Фу? А шо фу? Шо здарилося? Так, окей. А, фу, водка. Ну так. Просто я на место займаю. Выключно тому. Так, а куды яны падзеліся? А, цего, іхнія рэшткі ляжаць. Я іх забіў, сур'ёзна? Цяпер мы можам рамантаваць гэтую лухту. Хова. І ўсё. Слухайце, сапраўды забіў. Хе-хе. Що у нас тут було? Здається, тут у нас щось зачинене було. І нас там хтось чекає. Я вже бачу, що коли мільгатить світло, це значить, що побач мімік буде. О, мімік. Не обов'язково мімік. А! Да бляха, зноўку нас падпаліла. Ухіляцца ад гэтых вогненных пастак даволі складана. Калі іх паставіў не я. Дарэчы, у нас ужо нулевые трансмиттары не стакаюцца і ЕМП і тыфонаўскія прынады. У нас столькі ресурсаў, што яны займаюць да халеры месца. Так, тут мы былі. Вось тут у нас штосьці было. Не, сюль у нас таксама паролю пакуль што няма. У, холера. Communication device. Multiple object и multiple object. Давайте поглядзім на мапу. Мапы тут раптоўна дуже карысныя. Так, гэта вось нам, каб прайсці на Powerplane зноўку. Мы зараз знаходзімся тутака. І тутака мы можам прайсці на Cargo Bay зноўку. А давайте паспрабуем. Таму што там, здаецца, ёсць выхад у космас, а нам менавіта ў космас трэба. Паспрабуем праз папярэднюю лакацыю выйти ў космас і патрапіць вось туды.
Таму што мы бачылі, што там у нас прабіта. З іншага боку, калі мы можам уляцець, то хутчэй за ўсё дзверы там заблакаваныя. Складана, карацей. Кошмар! Цікава, а у без важкасці можна ад яго схавацца? Да нас зноўку прыйшоў кошмар. Бляха. Шановны, ідзі ў сраку. Activate processing. Ну ён ведае, што мы тутака, але да нас дастаць не можа, таму што гэтыя усялякія вокны, яны максімальна абароненыя гэтым самым энергетычнымі усялякімі бар'ерамі. Карацей, як заўжды, галоўнае своечасова схавацца. Давайте пакуль што паглядзім на мапу. Вось гэта ў нас праход, вось гэта ў нас мы штосьці забылі націснуць, а вось гэта выхад у космас. Слухайце, што найменш сюдой можна выйсці ў космас. Паспрабуем тудой вылезці. Але спачатку трэба пачакаць, пакуль не збяжыць кошмар, халера. Я пакуль лапшы паем. Бегчы ад яго дурная халера. Хавацца ад яго дужа цяжка, таму што ён, нават калі памятаеце, мы ў кафетэрыі ад яго хаваліся, гэта было дужа небяспечна. То бок нас выратавала толькі тое, што мы схаваліся пад пэўным сталом, пад які ён не мог зазірнуць, таму што пад все іншае ён зазіраў фактычна. Так, вам ж бачна адлік? Бачна. Паўхвіліны засталося. Трымаемся. Девять, 8, 7, 6. Ух! Перамога. Хе-хе-хе. Як выявілася, мы тут штосьці забыліся націснуць. А, ну яно заблакаванае, таму што ўсё яшчэ лакдаун. Таму, каб выйсці ў космас, нам трэба скарыстацца тым подам, як вы памятаеце. То бок мы вось праз гэтае месца ўваходзілі у космос. Хаба! На мінулым стрыме. Хутчэй за ўсё, там зноўку усе ў нас адрадзіліся. Усе ўсялякія непрыемныя жыўжыкі. Але мы ўзброеныя. Так.
У нас зноўку падключаныя маркеры, таму можна скарыстацца момантам і палутаць, што мы прапусцілі. Напрыклад, вось тут мы не заўважылі нябожчыка. Дзень добрый. Як вашыя справы? Дзякую. Чипсет. Новы чипсет. Тут у нас прыбірае пашкоджанні, атрыманыя падчас бойцы у бязважкасці. Паставім. Дарэчы, у нас разблакаваліся... яно разблакавалася з паляпшэннем бронекамізэлькі. Вось, як яно спрацавала. Окей. Тады яшчэ гэта паставім. Гэта розная версія аднаго і таго ж чыпа, і яны не стакаюцца, ні халеры сабе. Цікава. Окей, вось так поставили. А тут только у нас что новое? Зменшае кошт выкарыстання менавіта энергетычных тэфонаўскіх атак. Бяром. Падабаецца. Так, вось гэта нам ужо не трэба, таму што мы ўсіх адсканавалі ўжо. Замест гэтага мы паставім аптимайзер. Аптимайзер. Дык а як сняць-то? Во, сняли оптимайзер. Таго нябожчыка мы лутанули. Нам, карацей, вось туды трэба ляцець. Тут у нас штосьці лётае, штосьці мы не заўважылі. Хоба. Там все полутано. Communication device. Что за communication device? Гэта у нас закрытое. Гэта airlock той самый. Там у нас нябожчык лётае. Дзесьці побач у нас разбітае ёсць месца. Во-во-во, Hillbridge Power Plant. А чаму знікла? Во. Вось нам туды трэба. Спачатку захаваемся, дарэчы. І ляцець асцярожна трэба, таму што, нагадаю, у нас тут лётае телепат. Мы літаральна да яго ў госці зараз ляцім. Что за communication device? Ага, Power Plant Locket. Окей. Але я чую кагосьці тэфонаўскага.
Во-во-во, лётае. Лётае скотыняка, бачце? Мы его уже нават пасканавалі. Ну шо? Спрабуем атакаваць? Мы ж захаваліся, здаецца. Вось давайте яшчэ раз захаваемся. Зжарэм адразу вось гэтае. Вось гэтае. Вось гэтае. Всё зжарэм. Падрыхтуемся максімальна. А, і глядзіце, у нас яшчэ наша зброя да халеры пабітая. Трэба адрамантавацца. На палову разбітая халера. Максимально. Все. Дрыхтаваліся. Да ты помрешь уже ці не? Яшчэ крышталоіды лётаюць. Нарэшце. Всё, рэтрыт. Рэтрыт. Щось мне боляча. Чому мені боляче? Ля, я ледь живий, до речі. Так. Зараз з'їсти всю лапшу. До речі, ти можеш так само з'їсти лапшу. Ось там лапша. Шо, смачно? А мы шампусика дрынкнем. И закусим чимсь зеленым. Зараз жарем что-то зеленое. Так. Ось тут у нас штосьці разбитое. О, гэта офіс Михаілы. Магчыма, тут нейкая картачка і знойдзецца. Михаіла з Бустер Шотс. Мы знайшлі нейкія лекі, да рэчы. Так, що яшчэ тут карыснага ёсць? Опа! Апошняе паведамленне на кампутары Михаілы гэта той, як ёй напісаў наш брацельнік. Подозрована, подозрована.
Тут, здаецца, быў яшчэ не ремонт. Іх дакладна тут 3 лётала. Ну, можа, дзесьці паляцеў. А тут у нас што? Дзень добры. О, тут у нас манапоўшаны. Велічэзнай колькасцю, ухваляю. Хтосьці да халеры старамодны тут жыў. Ёсць тэлефон савецкі, бачце, нават дыскавы. Гэта ж дыск? Ну, амаль што дыск. А кампухтара няма. Ёсць вось там штосьці. Але гэта нават не кампухтар, гэта так, экран. Хтосьці прышпільны тут жыў. Эпць. Все, карацей, адсюль можна вылятаць. І спрабуем паляцець ніжэй. Таму што, калі я не памыляюся, там на мапе было адзначана выхад у космас. Ну так. А, дык гэта хутчэй за ўсё вось яно ёсць, халера. А як нам разблакаваць усё гэта? Глядзіце, наш цень які. То бок вось гэта яно і ёсць. Вось гэта выхад у знешняе асяроддзе. Афіцыйны выхад. А тут у нас што-небудзь ёсць цікавае? Не, здаецца, няма. Але тут, калі што, можна хавацца, глядзіце. Хоба. Хутчэй за ўсё прыблізна гэтак хавалася... як-то яе. Паненка, якой мы дапамагалі в кафетэрыі. Так, тут у нас ёсць хто небяспечны? Ось это у нас што? Hardware Labs Hullbridge. А ось гэта у нас Communication Device, які мне вочы мазоліў. Слухайце, калі гэта раптам менавіта з дапамогай яго мы зараз разблакуем усе аэрлокі, то будзе да халеры добра. Але ёсць імавернасць, што не. Таму гэта трэба прайсці вось сюды, там дзе закрыта, і тады патрапім куды трэ. Тут у нас яшчэ лётаюць скатынякі крышталоіды. Во. Трэба прайсці туды, і там будзе Communication Device. Халера. Наш брацельнік нарабіў бяды, заблакаваў нам усю станцыю фактычна. Мне спачатку здавалася, ён проста нас закрыў у Deep Storage, але ж не, ён заблакаваў літаральна ўсю станцыю. Зачынена. Карга-бэй. Зачынена. І там яшчэ ёсць чым заняцца. Давайте паспрабуем туды даляцець. Там хутчэй за ўсё таксама ўсё зачынена.
Але нам нічога не перашкаджае туды паляцець. Стопе. А, гэта ён просто далёка. Во, там ёсць нябожчык нейкі. Давайте да яго завітаем. Калі раптам вылецелі ў космас, то варта і палятаць, таму што я ўжо, дарэчы, звык у тым сэнсе, што арыентуюся. Там таксама зачынена. І тут таксама ёсць нябожчык. Ось тыя халера статуі, пра якія я распавядаў, якія звонку. Не, тут крылатыя і львы. Просто звонку станцыі. Чо? Не. Майк Делвін, вітанкі. Дзякуй табе. Ось там яшчэ хтосьці. Так, асцярожна ляцім. Не б'емся галавой, як гэта было ў мінулыя разы. Так. Гэта тэхнапад? Чакайце. Гэта тэхнапад! Рэтрыт. Спакойна. Мы знайшлі ворага даволі небяспечнага. Але там зараз будзе і сонца, і на нашым баку перавага, таму што ў нас ёсць электрычнасць. Ля! Толькі вось ухіляцца максімальна нязручна. Ля, не патрапіў. Ауч, боляча. Чакай. Пахіліцца. Фух. Мы зараз зноўку ўсе на бочкі вытрацем. А! Боляча. Дзе ён? Я яго згубіў. Куды? Куды ён рвануў? Вы бачылі? Ён проста рвануў ці кудысьці рвануў? Нам яшчэ яго залутаць хацелася б. Я канчаткова згубіўся. Во, Human Corps. Мы туды ляцелі і сустрэлі тэхнапата. Полікуемся. Вось у нас ляжыць Михаила і побач Михаила просто корпс чысці. І побач лазерная гармата. Стаямба. Мар'яна нейкая.
Arias. This is Captain Jada Marks. I'm setting down for posterity my deliberation over the fate of the shuttle Advent. I'm unable to determine with confidence if the Advent departed before being contaminated by the life forms presently overwhelming Talos 1. Best guess, based on telemetry data, Advent departed approximately 30 minutes prior to the first incident report logged by security. 30 minutes. It is within that narrow gap of uncertainty I must decide whether or not to remote detonate the shuttle and its 5 passengers. They may very well be flying a cargo hold full of mimics to an unsuspecting Earth. They may not. Captain! We could sure as hell use that golden gun right about now! I don't... Golden Gun? Що? Так, окей. Праз космос у нас не атрымалася далезці да Михаілы, таму варта ляцець абратна, так бы мовіць, вось у гэтым напрамку. Ау-ау-ау! Включаеш ліхтарык і бачыш, як на цябе хутка ляціць сцяна. Непрыемная. Непрыемная. Ля нас хтосьці заўважыў. Бяжым. Так. Халера, яно з того боку. Обляцелі не там. Не, космос адчуваецца прыемна, дуже прыемна. Ён адчуваецца сапраўдным. Так. Як нам даляцець, куди трэба? Во, ось сюди нам трэба. Войдзем тымі ж дзвярыма, якімі вылецелі. Тут уже зноўку хтосьці з'явіўся, сур'ёзна. Стапе. О, даляцелі. Не, падарожжы ў космасе яны сапраўды захапляюць. Во, гэта будзе лепш. Асяроддзе адчуваецца зусім іншым. Тут все яшчэ ходзяць ДЖ-ўжыкі, ледзь жывыя. Так, ёсць у нас што перапрацаваць? Ёсць.
Яшчэ вось гэта, вось гэта, вось гэта. Яшчэ можна перапрацануць вось гэта. У нас ужо 7 нейрамодаў. Здаецца, мы збіраліся прамацаваць сабе узлом, каб адкрыць там один supply storage. Так, спадзяюся, кашмар зноўку не вылезе. Тут у нас все яшчэ заблакавана, таму што локдаун. Дзякуй табе, браце, не табе ў сраку. Вяртаемся ў савецкую частку станцыі. Штосьці мы прапусцілі, штосьці мы не пачулі, не зразумелі. Дарэчы, тут же ж хутчэй за ўсё ёсць логі. Так, чаму там дзверы адчыняліся? Стелс. Multiple. Оп. Вітанкі, вітанкі. Ты нас не цікавіш. По стелсу пройшли мимо фантома. Як сур'ёзныя дарослыя людзі. Яшчэ ты жывы, божухна. Якія ж вы крэпкія. Так, зробім сабе нейрамодзік. Хопа. І глядзім. Узлом. Узлом ужо можна было зрабіць. Хакінг 3-го ўзроўню за 6 нейрамодаў. Тут все окей. Окей. Стелс трэба будзе качаць. Так. Ну шо, storage room? Прыйшоў твой час. Захаваліся, давайте ламаць. Я... Ау. Це. Міміки ёсць? Турелька ёсць. Нейрамоды ёсць. 3 штуки. Не акупілася, але ўсё адно прыемна. І да халеры усялякага смецця ёсць, глядзіце. Божухна. Так. Турельку разом з узетымі тумбачкамі можна будзе зараз перапрацаваць. Ідзі да мяне. Ось гэтак цябе паставім. Там зверху яшчэ што-небудзь схаванае? Як думаеце? Чё за ўсё схавана? Ауч! Ні халеры сабе! Мяне ўцягнула ў шафу, шваркнула головой.
аб металічную палічку, і ў мяне цяпер контузія зноўку. Ауч. Так, дзе мы можам палікавацца? А, вось у лобі у нас былі медзікі, але мы лепш пойдзем на наступную лакацыю. О! Лес не прапусціў, дарэчы. Перад вачыма трошкі плыве, але не страшна. Галоўнае, што мы нарэшце залуталі. Трошки боляче. Шалом трэба насіць. Не, дык у нас ёсць шалом. У нас ёсць, па-першае, шалом, па-другое, псіхаскоп, які выглядае, ось бачыш як? Таксама выконвае роль шалом, але у іх функцыі іншыя. Псіхаскоп у нас, каб глядзець, а шалом, той, што шалом, ён для таго, каб у нас герметычны скафандр быў. Вось тут лётаў наш телепат, мы яго забілі. А такога шалома, каб абараняў нас ад пашкоджання, у нас, на жаль, няма. Так, там дакладна няма нікога. Сэнсе? Алло? Я толькі што там быў. Слухайце, у мяне дакладна контузія, таму што я толькі што там быў. Чаму тут все яшчэ лётаюць два нейрамоды? Тры нейрамоды. Я ж там палутаўся, алё. Халера, трэба будзе вяртацца. Шосьці мяне моцна дзёбнула. Занадта моцна. Карткі у нас усё яшчэ, дарэчы, няма. Давайте паглядзім, можа тут логі якія ёсць. Не, гэта не тое. О, дарэчы, статыстыка. Колькі мы каго забілі? Дзе у нас чалавекі? Дзе хьюмансы? Humans, ось, кіл 5 чалавек. Дакладна там, ну, халера яго ведае, наколькі яно дакладна. Так, гэта у нас пасворды. Security booth. Аўдыалогі. Гэта тое, што мы падбіралі. Имейлы, а логі таго, як мы размаўлялі з кімсьці, не? Халера. Не, гэта не оно. Аўдыалогі гэта фактычна ў іх тут те самыя дыктафоны актыўна выкарыстоўваюцца. А, дарэчы, я ж забыўся, у мяне
супраць галавы штосьці ў кішэньцы было, калі не памыляюся. Во. Галаву адрамантавалі. Окей, гэтую праблему вырашылі. Цяпер як пралезці сюды? Ну, у гэтыя дзверы відавочна... Слухайце, хутчэй за ўсё нам трэба спачатку неяк разблакаваць локдаун зняць, той, што наш брацельнік накінуў, і ўжо потым заляцець як чалавек праз праз уваход з боку космасу. Не, дзякую. І у нас, дарэчы, скончыліся набойчыкі на дробавік. Таму што мы некалькіх босаў у космосе забілі. Ну, гэта файны момант, каб захавацца і пайсці паглядзець, да каго можна ламануцца рэйдам. Так. Дарэчы, зараз шмат людзей стрыміць. Давайте пойдем до Беляшика. Сёння мы файна пашвэндаліся, шмат чаго знайшлі, шмат дзе заблукалі. Цяпер варта адпачываць. Дзякуй, Арэгана. Будзем спаць. Абавязкова. Таму што ў мяне заўтра занятка, абавязкова ісці спаць. Всё, усім дабраныч, паляцелі да Беляшыка. Заўтра працягнем швэндацца па космасу. Пеў.